Мяне як нацыяналіста вельмі цікавіць наша гісторыя. Таму вось такія паўстанні, бітвы, войны і запамінаюцца ў гісторыю. У прынцыпе, гісторыя так вот і пішацца толькі пра такія вот падзеі. Энергетычныя падзеі. Слуцкае паўстанне таксама ў гэтым жа шэрагу. Людзі пайшлі на смерць менавіта пад чырвона-белым сцягам, пад гербам пагоні. У мяне была ідэя зрабіць пагоню. Мы скульптуры мало пагоняў лепілі, все ў рэльефе, а вот мне хацелася зрабіць неяк аб'ёмную. Раптам прыйшла вось такая думка зрабіць нейкую такую, скажем, хмару чорную, з якой вылетае пагоня. Тут таксама пагоня гэта не класычная беларуская пагоня, там дзе рыцар збройны на кані, а просто вот юнак, шчыры юнак з голым мячом, і замест шчыта застаецца толькі адзін крыж. Вось такі парыў, які хацелася так перадаць. Хацелася такой лёгкасці даць, лёгкасць, кантраст з гэтай хмарай. Ось цяпер набліжаецца стагоддзе БНР. Для нацыі гэта вельмі важна сфарміравацца ў сваю дзяржаву. А да гэтай пары яшчэ так яна і не склалася цалкам незалежная дзяржава.